Чырвонаармеец Іосиф Конанаў быў прызваны на фронт у 41-м. За 3 гады паваяваў на цэнтральным і заходнім фронтах. За баі ў вёсцы Воўчын узнагароджаны ордэнам вялікай айчыннай 2-й ступені. Свой жыццёвы шлях скончыў у 44-м у баі па вызваленні Брэсцкага раёна. Гэтая гісторыя стала вядома ўжо зараз, але 70 годзяў яго сям'я нічога не ведала пра свайго героя. Засталіся толькі ўспаміны і надзея, што атрымаецца знайсці. Мама рассказывала, что еще когда ей было 9 лет, они получили похоронку на отца. Писал командир, что дед погиб с честью. Это письмо у нас не сохранилось. Дедушка погиб под Ржевом. И мы писали запросы. Лично вот я писала не одно письмо. И ответов никогда не было. У 80-м годзе з ваенкамата прынеслі ордэн. Зараз ён па спадчыне перайшоў прапраўнуку Ігару. Менавіта ён і знайшоў месца пахавання. Дапамог інтэрнэт. Першымі ў 2014 годзе ў вёску Чарнаўчыцы прыехалі Юлія Осіфаўна са старэйшай дачкой. Сустрэлі тут 9 мая. Праз 4 гады паклікалі з сабой усю сям'ю. І зараз у дзень перамогі 5 пакаленняў адной вялікай сям'і зноў пераадолелі больш за 3000 кіламетраў для таго, каб сустрэць дзень перамогі ля магілы героя. За всю вот эту деревню, как они за ним ухаживают, он ведь там не один. Она ехала сюда, говорит: Господи, у меня нигде ничего не болит, я столько сижу в машине, я так радуюсь, что я так сюда еду. Зараз сям'я пачала шукаць звесткі пра яшчэ аднаго дзеда, а таксама плануюць сустрэць 75-ю гадавіну перамогі разам. Тут, у вёсцы Чарнаўчыцы. Евгения Мороз, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».